Мы прыехалі сёння ў Міханавічы, хаця прыехалі мы не ў Міханавічы. Мы прыехалі ў вёску Астравы, якая ўвайшла ў склад гэтага мегаполіса. Прыехалі мы сюды з Сяргеем Васільевічам Харэўскім. Я яго ведаю ўжо 25 гадоў. Это вельмі дзіўны чалавек. Што бы ні казаў Сяргей Васільевіч Харэўскі, яго заўжды цікава слухаць на тэму гісторыі, на тэму сям'і, на тэму рэлігіі. Ну, вот бываюць такія унікальныя людзі. А прыехалі мы ў ягоную радавую вёску. Хацелася сюды прыехаць не з Сяргеем Харэўскім, а з ягоным бацькам Васілём Якаўлевічам, але, самі бачыце, мала што ўжо тут нагадвае стары краявід. Таму сляды колішняй старой Беларусі мы сёння будзем шукаць і, я думаю, знойдзем з Сяргеем Васільевічам Харэўскім. Прывітанне. Вітаю сардэчна. Пройдзем. Пройдземся. Сказали, говорит, там что-то это самое. Подошел к лошади. Цыгане, конокрады. Здравствуйте. Да, Не, я парковся. смотрю, там стояли это самое, я понял. Ну, Это Андрей, вот это Я самое, брат двоюродный, да? Да, Я да. знаю, я в курсе. Ну, Ну. А тут вот раслі пасаджаныя сваяка, ну, школьнікамі, маімі сваякамі вербы, гіганцкія вербы. Тут была такая балаціна, ручай, і тут раслі громадные вербы. Там это зовется погон. Вот это было наше любимое место для гулянак. На этих вербах лазить, за ім там стоял бункер. Я разумею людей, у которых там, ну, дзедкі, бабкі з розных гарадоў, з розных краёў. І гэтая зямля, гэта колішні засценак, Астравы, вёска. Тут жылі все мои прапрадзеды, прапрабабкі, прапрадзедкі, дзедкі, бабкі. І тут нарадзіліся мае бацькі. Дзень добры. Добрый день. Вось это магілы маіх Харэўскіх. Ой. Это вось бацькава мама. Моя бабка. 87 гадоў. Ну, прикинь, с другого года. Вот я на их руках годовался, и что она мне могла сказать про правы человека, про толерантность, про коммунистов? Ну, ничего доброго, скажем так. А я, то бок, поколение моих дзядоў, бабак гадавалі людзі, якія жылі в часы прыгона. А там во матчыны, хадземце. Аркадзь Павлович і баба Геля. В 17-м годзе дарослым чалавекам. Ему ўжо вось ужо Павал ўжо зямлю там выкраіў, прыкупілі. І он ужо, ну, вот ужо гатовы быў, ну, кавалер. І тут першая вайна. Нямецкі палон. Ось, вярнуўся, а тут уже і камуністы, бальшавікі. Вот табе і новая зямля і прыдбаць свой кут. Мара так і не здзейснілася. Ніводнае з пакаленняў маіх продкаў не здзейсніла этой спрадвечнай мары. Про новую землю. То бок уласнай зямлі сваёй так, ну, кароткі час вот, дзед Павал крышачку. Сымон быў, о, Сымон, дзед Сымон. От, кажуць, быў выступоўца. О, быў, это калі пра майго этого дзеда Аркадзя казалі: «Аркадзь, гучней, кажы, Баркоўскі, кажы гучней». А вот то вот этот Сымон, вот это вот он сообразил и с хмелем, и все тут как бы, и яблоки там некие, то бок все ему, на все у него было как бы справа. Была эта земля своей, хоть на неким поколении, так? Каб вось реально адбылася эта денационализация, я уж не ведаю там, ну, дзед бы не ўбачыў, конечно. Но бабка яшчэ памірала і казала, што от шкада, што не дачакаюся гэтага злодзея скінуць. Но каб вот Ім бы там, якія 80-е, не толькі ім, эту зямлю нарэшце б там іх стала. Ну а так што хімдым, там хімзавод, там асфальтавы завод, там гатава. Ну, как бы. Ёсць адна рэч аб'ектыўная, прагрэс, які, ну, ніяк не спыніць. А другая рэч то, што мы, я, да этого все не маем дачынення. То бок нас ні пра што не пыталіся. Зямля не наша, не гэты калгас, куды столько было сіл грохана, бацька маленечкі там з 10 гадоў, а то і менш, як моя вот цяпер дачка, вымушаны былі працаваць в калгасе. Ім вот за ўсё гэта нічога, вот нішто. Кто-то вырашыў продать, кому что, як. А вот это там сад сажали, этот, премии давали. Дед мой от товарища Сталина премию за хмель достал, якая его выратавала, калі рэпрэсіі были. Сажали двойчы за шкодніцтва. Это асобная размова. Такое, ведаеш, уражанне, што чатыры разы зрэзаная кветка. Одно было жыццё да 1661-63. Пасля, як это все позакрывалі, раскурочили все это, касцёл, всю эту цывілізацыю. Тады адзін з маіх продкаў заняўся хмелем і напіўзавод цяперашняя аліварія. І у меня дед был главным хмелеводом Минского района. Три поколения моих продкаў на этих полях гадавалі хмель еще с царских часов. А тады при Хрущеве этот хмель порубали. Дед был, и просто трагедия была. Он сказал: «Ничего не будет з этой краіны. Кажа, будзе конец. Учение правильное, но, кажа, ничего не будет. Калі не трэба нікому 100-гадовы хмель, 100-гадовая традыцыя, кажа, нічого не будзе». То бок мне не трэба было шукаць там ідэнтычнасці. Там адкуль я і што я і як я цвёрда вельмі стаяў в этом сэнсе на ногах. Быў аточаны любоўю, то бок я ведаў, што вот ёсць канкрэтнае одно месца на грамаднай планеце Зямля, дзе мне рады тут у кожнай хаце, дзе мяне пазнаюць, ведаюць, адкуль я, хто я і які мой род і што. Вот ёсць здымак цікавы мае бабкі, на той момант не сваячкі. Абедзве в белых хустачках збіраюць хмель, яшчэ не будучы раднёй. Вот адзіны так выйшла в сямейным архіве кадр, дзе яны разам двух збіраюць хмель. Это была вялікая культура. І гэта адчуванне, калі я стаю вось каля хаты, каля вот прадзедам все это полита крывёй пот, у меня абсолютно іншае адчуванне, чым, ну, как бы простого мінака. Я, да, в сне нават часам мне прыходзіць пах этой зямлі. Калі я доўга не бываю тут, я нават помню пах этой зямлі, она тут пахне не так. Это агароды не так пахнуць. Я это цудоўна вельмі востра адчуваю. Ну, ні з чым не зблытыш. Это як, ведаеш, там вывучаюць, адкуль чалавек там па элементах, зубах ці валасах і дазнаюцца, з якога там часткі свету. Вот я магу абсалютна дакладна, пэўна сказаць, што вось гэтая зямля, вось гэты пыл, гэтая вада з гэтых калодзежаў, яна стала часткай мяне в самым, зноў жа, беспасрэдным сэнсе. Мае косткі, маё тело, вот это оно вот адсюль. Але гэта сканчаецца, мне здаецца, таму што жыхары маленькіх далёкіх вёсак, нават далёкіх маленькіх гарадкоў маюць сур'ёзную перавагу перад жыхарамі сталіц і прысталічных вёсак, таму што у іх ёсць краявіды дзяцінства. Ім не трэба гэта захоўваць у памяці ці ў фатаграфіі. Таму Вось. мой бацька і не ездзіць больш сюды. Не ездзіць. Таму што в ягоным веку это праз меру эмоцыю пабачыць на ўласныя вочы. Як знікае всё. І ён перастаў ездзіць, ну, как бы, конечно, всё разумею, но перажыць, што гаварыць пра бацьку, нават я уже не пазнаю этого краявіда. Што знікае? Знікае мова, знікаюць людзі, знікаюць звычаі. Вот в адваротным парадку. Спачатку знікаюць людзі. Менск как пыласосам высмактаў этих людзей туды, а сюды прыязджалі вось з Магілёўшчыны, казалі, рагачоўкі прыехалі вот там на торзавод, по вайне прыязджалі людзі. А сёння это ўжо тут ніхто, я не ведаю этих людзей. Вы ў сваім дзяцінстве, у дзяцінстве 70-х гадоў, вы заспелі нейкія прыкметы той старой Беларусі? Конечно, это хоць разуменне гэтага прыйшло значна пазней. І для мяне моя мова родная, потому что это бадай першая, как кажуць, засвоеная в дзяцінстве. Мяне гадавалі мае бабкі. Як маці пайшла працаваць, то альбо ў Менск пад'язджалі, альбо, конечно, любы пагодны дзень, понятно, палову лета мы праводзілі тут. І бабкі мяне гадавалі. І, конечно, ну, это ўжо пасля я ацэніў это дзіўныя калыханкі, размовы застольныя, хто шляхта, хто не шляхта, это любимое было. Это той мізер, за які можна было учапіцца людзям, якія ўжо нічога не мелі і не будуць мець. Астравы — гэта шлях? Да, это шляхта. Это вот, ну, как бы есть вот этот шляхетский застенок. А што значыць быць шляхтай у 70-е гады 20 стагоддзя? Якія заставаліся адгалоскі, рудыменты? Ну, вот так вот на улицу. У адзенні? Ну, вот так вот пойти в нечищенных ботиках, альбо там в пантофликах, без шкарпеток, вот так вот на улицу ни в якім разе. Ты что? Трэба было зашпіліцца на все гузики. Кашуля павінна быць адпрасаваная, абавязкова павінна быць как бы прычасана всё как бы. І вот калі ўжо бабка зробіць такой, праверыць мой Карацей, дресс-код. Калі б я з'явіўся ў такім выглядзе ў 70-е гады ў Астравах, меня бы Ну, адразу б зразумелі, ну, понятно, чтоб не, можа б і промолчали. Вот, Але но, зразумелі, ну, што понятно, это что это неправильный чалавек. Да, что, ну, трэба быць культурней, трэба пры шанаваных людзях там прыпадымаць брылёк, трэба з тымі, хто каго шануеш, вітацца за руку, каго не шануеш, былі і такія, не вітацца. Вот это пазнавальныя знакі. Была вот эта розніца ў мове, вот это суседнія вёскі, так званыя райдумскія, гэта гаворка вось это ККК у нас ну, как бы дражнілі: Йосіка, тамака, нямаша, ККК. Ну, ты адразу чалавек адкрыў рот, значит, ясно, что ён как бы не са шляхты. Мы выхоўваемся все ж таки не ў дзіцячых садках і нават не ў школе. Мы выхоўваемся ў сем'ях, і галоўны чыннік нашага выхавання не тое, што калі нам бацькі гавораць, что такое хорошо, что такое плохо, а тое, што мы чуць не павінны, гэта дарослыя размовы за столом. Мне так здаецца, у цябе былі тут нейкія падслуханыя, ну, тое, што паўплывала на цябе як на чалавека, і тое, што дапамагло табе ў жыцці? Ну, як Былі это размовы. было такое разуменне, что тое, что ты чуеш за столами, тут не вынось нікуды. Вот табе вот полная вёска тваёй родні — это мы. Астатнія — это яны. То, что ты слухаеш, что про партызанаў, тое, что ты чуеш, что немцы подкармливали, тое, что ты яшчэ штосьці чуеш про тое, как каго саслалі, папрападаў хто. А гэта не тэма для размовы ў школы. Хочешь поговорить, вот встречные браты и сестры, соседи, вот говори, это все будет понятно. А вот в Менск, в школу этого не нящи. Бацька Сяргея, навуковец, кандыдат геаграфічных навук Васіль Харэўскі, ужо больш за 10 гадоў не ездзіць у Астравы, не хоча лішні раз засмучацца, бачачы, як змяняецца знаёмы з дзяцінства краявід. Але тым, што ўспаміналася падчас сямейных бяседаў, Васіль Якаўлевіч ахвотна з намі падзяліўся. Слухаць яго асалода, майстэрства расказваць — гэта ў Харэўскіх сямейнае. У нас у матери было пятеро детей. Вот. И у нашей хате немцы зрабілі склад продуктовый. А нас выселили на кухню. Из кухни о склад двери были. Их забили цвіками. И мы не имели як бы адносін до этого склада. Вот. Ну, на склад привозят продукты. Ну, а я пацан тут бегаю под ногами у них. Немец один мне моргнул: «Не стой на улице каля машины, иди у сенцы и стань каля дверей». Я его зразумеў. И вот он мне передает, вот, а он мне раз булку хлеба и меня туда. Вот. А потым прошло нейкае час, он мне и цукерку даст. Яны бачылі это дзіцё, якое паўгалоднае. А маці адна нас гадавала. Цяжка было жыць, выжываць было цяжка. Вот. І яна гнала самагонку.